Пахвалёны Єсус Христос. Вітаем вас, шановныя нашы радыёслухачы і YouTube-гледачы. Сёння, як заўсёды, апошні чацвер месяца мы гуляем, так спацыруем па розным прыгожым кангрэгацыям, па багаццю нашай каталіцкай зямлі, а менавіта па манаскіх супольнасцях. І сёння у нас в гасцях супольнасць кангрэгацыі сесцёр-місіянерак Святой Сям'і, а пра іх нам раскажа сястра Ігнацыя. Хвала Христу. Хвала навекі, сестра. Вельмі прыемна, што да нас даехалі. Я раскажу вам таямніцу, што гэта было вельмі, так, як заўсёды, нечакана, і сёстры згадзіліся, знайшлі час, каб прыехаць. Нагадаю, што мы ў прамым эфіры, і заўсёды можна патэлефанаваць альбо напісаць пытанні, якія вас цікавяць, мы таксама адкажам на іх. Сястра, сёстры місіянеркі Святой Сям'і, гэта сёстры, якія карані маюць вельмі глыбокія тут у Беларусі. Раскажыце, калі ласка, пра пачаткі кангрэгацыі. Я думаю, што яны менавіта пераплятаюцца тут з нашай зямлёй. Так, сапраўды, мы як кангрэгацыя паўсталі тут, на Беларусі, дакладна ў Магілёве. І, дарэчы, у апошнюю нядзелю, которую мы адзначалі, нядзелю Хрыста Валадара, 116 гадоў, як мы існуем як кангрэгацыя сесцёр-місіянерак. Это год, такая дата заснавання нашай кангрэгацыі афіцыйная. І пачалося ўсё з таго, што калісьці у 1903 годзе наша заснавальніца, благаслаўлёная Баляслава, прыехала ў Магілёў. Прыехала яна па запрашэнні такой спадарыні Леантыны Сенажынскай, которая займалася дабрачыннасцю. Мы з вамі памятаем, што ў тыя часы гэта была Расійская імперыя. І наогул час быў такі неспрыяльны для каталіцкага касцёла тут у нас, не на Беларусі, на гэтай тэрыторыі Расійскай імперыі. І тым больш быў неспрыяльны час, каб засноўваць нейкія манаскія супольнасці, бо супольнасці наадварот зварачваліся, іх касавалі, пераходзілі ў іншыя кангрэгацыі многія сёстры. І Баляслава прыехала з мэтаю дапамагаць бедным, неяк падтрымаць каталікоў, которые жылі тут на гэтых землях, ну і займацца таксама дабрачыннасцю. Яна была прафесійная швачка і таму адкрыла швейную майстэрню, калі прыехала ў Магілёў. Ну і пры гэтым яна вучыла таксама дзетак, рэлігіі навучала і катехізавала, займалася там падрыхтоўкай да сакраментаў іншых. І так сталася, што ў гэтую майстэрню да яе прыйшлі працаваць дзе, першыя, скажам так, сёстры нашай, яшчэ тады не сёстры, гэта Леакадыя Гурчынская і Луцыя Чыхоўская. Гледзячы на стыль жыцця Баляславы, на яе паводзіны, гэты маладыя асобы падумалі, што яна манахіня, хаця яна не была манахіняй тады яшчэ. Мела за сабою такі багаты досвед духоўнага жыцця, і таксама быў вопыт, яна калісьці пачынала сваё жыццё ў кангрэгацыі сясцёр Сям'і Марыі. Там была некалькі гадоў, потым вырашыла, што ўсё ж такі гэта не яе месца, і праз некаторы час служыла таксама бедным у Варшаве. І вось гэтыя дзве маладыя асобы, которые служылі разам з Баляславай, яны папрасілі яе, каб яна прыняла іх у сваю кангрэгацыю. На што Баляслава адказала слушна, што ніякай кангрэгацыі няма. Ну і тады паўстала прапанова, так давайте зробім, створым. Ну, конечно, не толькі проста нейкія такія імкненні ідэальныя змусілі да таго, што кангрэгацыя пачала існаваць. Яны маліліся, разважалі, і відочна Божы провід пакіраваў так, што нейкія агульныя інтарэсы і памкненні і духоўны шлях гэтых людзей сышоўся. І ў 1905 годзе Баляслава запрасіла айца Фелікса Вярцінскага, езуіта з Масквы. Ён быў такім місіянерам апостальскім, который прыехаў, правёў рэкалекцыі для іх, для траіх, і была заснаваная кангрэгацыя. На той час яна называлася Таварыства Святой Сям'і, пазней атрымала назву місіянеркі Святой Сям'і, такая, якую мы ведаем сёння. І з чаго пачалася дзейнасць сесцёр? Вось гэта была гэта майстэрня, яна так засталася, сёстрамі працавалі. Як пачала расшырацца гэтая справа? Сёстры працавалі пры парафіі у Небузяці на Свяцейшай Панны Марыі. Вось. І таксама навучалі там дзяцей, рыхтавалі да сакраментаў. І так не вельмі доўгі гэта быў час, калі сёстры былі ў Магілёве. Бо ўжо ў 7 годзе яны выехалі ў Пецярбург. З такой прычыны, што патрэбна было шукаць таксама нейкія новыя сродкі для ўтрымання. Вось. І у Пецярбургу пачаўся чарговы этап служэння нашых сясцёр, бо там сёстры служылі таксама, быў прытулак для бедных дзяцей, для бяздомных дзяцей, сірацінец такі. І таксама сёстры працавалі ў парафіі.
Спачатку адной, потым у другую. Можна сказаць, што былі два такія месцы служэння сясцёр у Петербургу. І гэта доўжылася да 18-го года, 17-го года, калі пачаўся гэты кастрычніцкі пераварот, і ўжо лёс тады кангрэгацыі пайшоў ужо крыху ў іншым напрамку. Сестра, калі мы кажам менавіта пра благаслаўленую Баліславу, правда, я бачыла вельмі шмат абразоў яе тут у Беларусі, то бок культ яе вельмі такі папулярны тут. Якія самыя такія моцныя і цікавыя рысы гэтай асобы менавіта гэтай жанчыны? Што ў ёй было такое, што яна магла сабой так прыцянуць праз сябе, прыцянуць так да Хрыста людзей? Дзякуй, сестра, за пытанне. І сапраўды мела яна ў сабе штосьці такое, што прыцягвала людзей. І я думаю, што гэта таксама шлях, который яна прайшла перад тым, як стварыла кангрэгацыю. Не толькі яна, канешне, гэта Божая справа. Яна была паслухмяна менавіта гэтаму Божаму провіду. Усё жыццё Баляслава шукала Божай волі. Нібы такая звычайная фраза, але насамрэч яна ўсё сваё жыццё з маладосці хацела распазнаць, чаго Бог прагне ад яе. І калі атрымлівала нейкія адказы пра сваіх спаведнікоў, духоўных кіраўнікоў, хацела быць гэтаму паслухмяная. І Божы провід вёў яе вось такімі рознымі абставінамі, рознымі шляхамі, менавіта да таго, каб паўстала новая кангрэгацыя. Яна была чалавекам, я б сказала, яшчэ такім вельмі рашучым і мэтанакіраваным. Дарэчы, яна была старэйшай дачкой у сям'і, і на тыя часы сям'я была немалая, трэба было клапаціцца і пра малодшых сёстрах, пра малодшых сясцёр і братоў. І таму, канешне, умець арганізаваць нейкі спосаб жыцця, дапамогу і паклапаціцца пра іншых яна ўмела. Яшчэ я скажу, што, напэўна, яна была чалавекам пакорным і чалавекам, который умеў быць вольным. Таму што таксама кангрэгацыя, асабліва пачаткі яе, існавання звязанае з вялікімі стратамі, з тым, што часам сёстрам патрэбна было выязджаць аднекуль, пакідаючы амаль усё. Людзей, з которым служылі, месца, дзе жылі, нейкія набыткі матэрыяльныя. І Баляслава, канешне, напэўна, перажывала, але ўсё ж такі ведала, што Бог не пакіне і нешта новае будзе. І ехала туды, куды не ведала, як там складуцца гэтыя ўмовы. Так што я лічу, што яна была, можна сказаць, такім сучасным словам лідарам у той свой час. Вось. А калі мы кажам, напрыклад, пра яе сям'ю, у якім асяроддзі нарасла, ці гэта было каталіцкае, пабожнае, ці гэта ўсё ж такі сама акт веры, і вось гэты прыход да волі Хрыста, гэта вось ужо фарміраваўся пасля? Я лічу, што падставу веры Баляслава, канешне, атрымала ў сям'і. Яна паходзіць з горада Ловіч, гэта Польшча. Яе бацькі былі, мелі сваю такую прафесію, бацька быў яе, займаўся шыў абутак, маці выхоўвала дзяцей, як звычайна жанчыну ў тыя часы. Але яшчэ перад тым, як я выйшла замуж, яе маці атрымала таксама такую адукацыю, выхаванне ў сясцёр Бернардына, калі я не памыляюся. Вось. І, напэўна, перадала гэтую веру таксама дзецям. Вось. І ў сям'і Баляславы рэлігійнае жыццё і менавіта практыка веры, яна была жывая. Не так давно была беатыфікацыя, правда? Гэта дастаткова свежая, благаслаўлёная. Так, 2005 год гэта. З аднаго боку, недаўно, а так усё ж такі 15 год ужо прайшло. Як пашыраецца культ тут у Беларусі? Нашай Баляславы. Так. Мы, напэўна, праз тое, што чым займаюцца сёстры, дзе мы служым, там, дзе людзі ведаюць нас, там яны ведаюць і пра Баляславу. Хаця ёсць такія месцы, дзе нас няма, а пра Баляславу ведаюць. Нават ёсць такія парафіі, дзе захаваліся рэліквіі Баляславы. І гэта звязана з тым таксама, што яшчэ да 1939 года, калі Беларусь не была падзеленая, то сёстры працавалі на тэрыторыі сучаснай Беларусі, западнай Беларусі менавіта. І было вельмі многа дамоў, которые, канешне, пасля падзелу адышлі ўжо да Савецкага Саюза, і сёстры павінны былі выехаць. Наколькі я ведаю, ваша духоўнасць вельмі моцна звязана з езуіцкай. Як так здарылася? Як вось гэтыя, чаму менавіта Баляслава выбрала такую духоўнасць і на гэтым будавала, і якія яшчэ адметныя рысы ёсць у вось менавіта вашай кангрэгацыі? Сестра, тут, напэўна, гаворка ідзе пра харызму нашай кангрэгацыі. Езуіцкая духоўнасць гэта настолькі, насколькі сапраўды дапамагаў ствараць і менавіта дакументальна кангрэгацыю отец езуіт. Вось. І, канешне, мы звязаныя з духоўнасцю езуіцкай тым, што
Ну, ёсць у нас таксама акцэнт і на разважанне Божага слова. І звычайна сёстры штогод перажываем мы такія ігнацыянскія рэкалекцыі. Гэта такая наша нармальная практыка. Але тое, што датычыць нашай харызмы, гэта што гэта такое, можа, незразумела нашым гледачам і слухачам, што гэта такое харызма. Гэта такі дар Духа Святога, который даецца чалавеку для адметнага прачытання Евангелія. І канкрэтна у жыцці асобнага чалавека, ну, мы гаворым цяпер пра заснавальнікаў, да, кангрэгацыі, калі ён разумее нейкія словы Хрыста і ўспрымае іх як свае. І харызмай для Балеславы, для нас як місіянерак, сталі словы Хрыста, которые ён сказаў падчас сваёй малітвы на апошняй вячэры. Калі маліўся за вучняў, за будучы касцёл, «Ойча, няхай усе будуць адно». І вось гэтае адзінства, гэта ёсць сутнасць, можна сказаць так, нашай кангрэгацыі. Адзінства ў якім сэнсе, разумеем? Перадусім, гэта адзінства асабістае з Богам, душы чалавека з Богам. Таму місіянеркі, ну, імкнуцца клапаціцца пра гэтае адзінства. Сваё, часам трэба яго аднаўляць. І гэта таксама дапамагае выходзіць насустрач іншаму чалавеку і імкнуцца да еднасці з ім. Гэта так можна сказаць агульна. За ўзор, як прыклад такога адзінства, Баляслава брала святую сям'ю. Таму мы называемся місіянеркі святой сям'і. І часта разважаючы над жыццём святой сям'і, над яе малітвай, над адносінамі, якія былі ў гэтай сям'і, Баляслава гаварыла, што святая сям'я, яна нам нагадвае такі зямны вобраз Найсвяцейшай Тройцы. Гэта еднасць, паслухмянасць адзін аднаму, любоў, прыняцце, ну, паўната. І калі яшчэ гаварыць пра тое, чым, ну, мы так, як місіянеркі, служым у свеце, то гэта тое, што мы адкрытыя на кантакты з людзьмі іншых веравызнанняў. І, напрыклад, калі бываюць размовы і паўстае нейкае пытанне, звязанае з верай, то стараемся неяк так пакіраваць і дапамагчы чалавеку ўмацавацца ў вернасці сваёй канфесіі. Былі таксама сітуацыі у нас, калі, да прыклада, да нас прыходзілі праваслаўныя дзеці. І сёстры рыхтавалі іх да сакраментаў, і нават мы з імі хадзілі ў праваслаўную царкву, каб там яны маглі паспавядацца, прыняць Еўхарыстыю. Ну, вось, неяк так выглядае гэта жыццё. Ці гэта была з самага пачатку, то бок Балеслава так і задумала вось менавіта сясцёр такіх, якія вось будуць з'яднаць розныя, вось тут на гэтай зямлі, так, розныя канфесіі, так? Так, сестра, менавіта з такое прагненне ў сэрцы Балеславы было з самага пачатку. Каб служыць, і, дарэчы, сёстры, калі пачала існаваць кангрэгацыя, прымалі ў свае школы, у гэтай прытулкі дзяцей і каталікоў і праваслаўных, і займаліся іх выхаваннем, каб таксама неяк давесці людзей да веры. Вось гэта было галоўнае, каб чалавек пазнаў Бога, наблізіўся да яго. Чаму місіянеркі? Ну, таму што ідзём па свету таксама і служым не толькі на Беларусі. Ну, і заданне, которое Хрыстус даў паўсюднаму касцёлу, абвяшчаць яго слова там, дзе яшчэ не чулі, яно таксама ёсць і ў нашай кангрэгацыі. То бок кожная сястра мае свядомасць, што прыходзіш да місіянерак, яе могуць адправіць у Афрыку, і яна туды паедзе, падпісваецца пад гэта. Ну, тэарэтычна так. Практычна гэта крыху выглядае інакш, ну, але ёсць сёстры, которые, напрыклад, выязджаюць на місію і хаця самі, скажем так, паходзяць з Еўропы. Ось. Ну так давайте ўжо ў Еўропу, дзе там размясціліся місіянеркі? Ну, значыць, Беларусь таксама частка Еўропы, Літва. Ёсць сёстры, дарэчы, яшчэ працуюць нашы ў Расіі, у Маскве, у Санкт-Петербургу. Ну, Польшча, гэта, можна сказаць так, краіна, куды выехалі сёстры пасля вось гэтых усіх падзей, звязаных з камунізмам, і там вельмі буйна развівалася кангрэгацыя, таму там у нас многа дамоў, многа сясцёр. Таксама сёстры ёсць у Італіі, служаць у Афрыцы, гэта Кенія, Танзанія, апошнія часы Танзанія і Замбія. І таксама ёсць у Амерыцы сёстры. Некалькі дамоў у нас там ёсць. На сённяшні дзень. Так, а на сённяшні дзень больш за ўсё вось самае буйнае месца развіцця гэта дзе? Што значыць буйнае месца, сестра? Добра, буйнае месца развіцця пакліканняў. Дзе больш за ўсё сёння місіянеркі маюць пакліканняў? Мне здаецца, што гэта ўсё ж такі Афрыка. Вот там у нас многа маладых сясцёр, многа сясцёр у навіцыяце, і ну такая надзея на тое, што развіваецца афрыканскі кантынент і адносна пакліканняў таксама.
Але ў рассіі не маецца, не, бо Расія ўсё ж такі такое праваслаўнае месца, ну, у сэнсе там такі два дамы, так? Не маеце такой вось такіх буйных дамоў, там, дзе вось будзе менавіта гэты харызмат рэалізоўвацца. Такіх не, вялікіх не, толькі проста нясём сваё служэнне. Але ёсць некалькі пакліканняў таксама і з Расіі. Ведаеце, я крыху так мне пашчасціла пабыць у Баранавічах і так па суседству паглядзець на працу сясцёр. Там для мяне так асабіста Баранавіч трымаецца толькі на сёстрах-місіянерках, там куды не пойдзеш, па хворых сёстры, там дом для дзяцей сёстры, ўсюды сёстры. Так што ж сёстры робяць? Больш канкрэтна. Больш канкрэтна ў Баранавічах? Увогуле ўсюды. Усюды. Значыць, як я ўжо сказала, што гэта катэхізацыя дзяцей, дарослых, моладзі. Праводзім розныя рэкалекцыі таксама для моладзі, для дарослых, у тым ліку рэкалекцыі, которые дапамагаюць распазнаць пакліканне. Розныя сустрэчы менавіта для людзей, каб маглі неяк наблізіць свой кантакт з Богам, паглыбіць яго, для тых, хто хоча неяк так знайсці свой шлях да Бога. Сёстры праводзяць, некаторыя сёстры таксама займаюцца псіхалагічным кансультаваннем. Ёсць такая магчымасць. Вось. І я яшчэ б сказала, што дапамога бедная. Вось менавіта тое, што Езус сказаў пра гэтыя ўчынкі міласэрнасці для цела. Тое, што сястра ўспомніла, клопат пра бедных, накарміць галоднага, адзець нагога, адведаць хворага, і сёстры гэтым займаюцца. У Баранавічах сапраўды гэтае служэнне развіваецца добра, таму што гэта самы вялікі наш дом, і там большасць сясцёр служыць, і сёстры, напрыклад, развозяць там штодзённа ежу, гарачыя пасілкі для тых, хто не можа прыйсці ў сталовую, каб пад'есці там у доме ў сясцёр. І, напрыклад, ладзяць фестывалі для дзяцей з асаблівасцямі псіхічнага развіцця. Альбо вось не так даўно сёстры таксама зладзілі з вернікамі парафіі такі пачастунак для бедных у сувязі з сусветным днём беднага чалавека, который папа Францішак недаўна увёў у каляндар наш. Вось. Ну і гэта таксама і служэнне ў сакрыстыі. Сестра, а калі мы яшчэ, прабачце, так пакіруемся менавіта па Беларусі, так? Вось у Баранавічах ёсць дом. Сестра, вы менавіта, канкрэтна вы працуеце ў Маладзечна, так? Так. Дзе яшчэ працуюць місіянеркі, вось менавіта тут у Беларусі? У Беларусі. Магілёў. Гэта самае наша першае месца, і сёстры нясуць там служэнне. Акрамя Баранавіч і Маладзечна, яшчэ сёстры ёсць у Ашмянах і у Парафянава. Гэта такая вёска, ну, але я думаю, што для беларускіх каталікоў вядомая вёска па дарозе да Буцлава. Вось. І гэта такіх 5 месцаў, дзе мы служым сёння. І такая самая буйная праца, акрамя закрыстай катэхезы, яна вось у Баранавічах, таму што там ёсць магчымасці такія. А калі вось мы паразмаўляем яшчэ пра такую рэч, камуністычныя часы, правда, сёстры іх перажылі вось непасрэдна. Як гэта адбывалася, хто сясцёры, ці былі сёстры тут у Беларусі, падтрымлівалі людзей тады? Так, сестра, сталася, што некалькі сясцёр заўсёды заставаліся ў Беларусі, нікуды не выязджалі. І гэта 3 сястры, которые былі заўсёды, сёстры былі ў Пінску і ў Барунах. У Пінску служылі сёстры Рыта Павляк і такая сестра Анзельма Пыч. І ў Барунах была сестра Каміла Галінская. 2 з гэтых сясцёр мне асабіста пашчасціла яшчэ сустрэць у жыцці. Вось. І гэта быў недоўгі час, таму што хутка прыехалі на дапамогу сёстры з Вільна, і таксама з іншых мясцін таксама прыехалі падтрымаць сясцёр. Прыйшло пытанне ад радыёслухачоў, зачытываю. Вельмі цікава, ці сястра Ігнацыя мае псіхалагічную адукацыю? Пытанне. Дзякуй за пытанне. Расказвайце, якія адукацыі не маю. Я закончыла філалагічны факультэт БДУ перад тым, як прыйшла ў кангрэгацыю. Ну, гэта адчуваецца. Я тут так уже мякну перад гэтай прыгожай беларускай мовай. Дзякуй, сестра. Сестра, колькі ўсяго ў нас у вашай кангрэгацыі ва ўсім свеце сясцёр, больш-менш, так прыблізна? Мы невялікая кангрэгацыя. Нас прыкладна 310-11 сясцёр. Ну, яшчэ так палічыць кандыдаты, которые рыхтуюцца да таго, каб стаць сёстрамі. З Беларусі ёсць 18 сясцёр. Гэта нібы і немала, ну, але як на сённяшні час і на патрабаванні, то, канешне, не шмат. Таму ўвесь час молімся аб пакліканнях. І вось гэты заклік Хрыста, жніво вялікае, а работнікаў мала, яно актуальнае. Таму молімся і чакаем новых кандыдатак. Ці гэта падрыхтоўка менавіта да манаскага жыцця, вось гэты этапы аспірату, пастуляту, навіцату, яны адбываюцца тут, альбо эта фармацыя праходзіць у Польшчы?
Часткова сястра. Фармацыя аспірату і пастуляту яна праходзіць тут у Баранавічах, а далей, калі маладая асоба прагне ўсё ж такі больш пазнаваць жыццё кангрэгацыі, то навіцыят адбываецца ў Польшчы. Як вось можна прыйсці да сясцёр місіянерак? Вось чалавек хоча пазнаць, адчуць, чым жыве кангрэгацыя, і як гэта можна зрабіць? Ёсць такая магчымасць, паколькі ў Баранавічах у нас такі дом вядомы, яго заўсёды можна знайсці, то можна звярнуцца туды. І, напрыклад, калі б хацелася прыехаць пазнаёміцца з сёстрамі, нават некаторы час пажыць у такім манастыры, паглядзець, як сёстры жывуць, як моляцца, як працуюць, каб зразумець, ці хочацца так жыць. Але гэты крок таксама, напрыклад, калі чалавек распачынае фармацыю, так, гэта не абавязвае яго застацца, так, то бок ён яшчэ мае права выбара. Канешне, наогул фармацыя, яна доўжыцца не адзін год, і канчатковы выбар, калі чалавек, сястра хоча аддаць сваё жыццё, прысвяціць сваё жыццё Богу назаўжды, ён вельмі не хуткі, і пасля прыкладна 8 гадоў толькі адбываецца. Сестра, як вы асабіста знайшлі сясцёр місіянерак? Вось як адкрылася ваша гэтае пакліканне ў гэтай кангрэгацыі? Калі гаварыць пра гэтую кангрэгацыю, то я лічу, што можна так проста, адным сказам, можа, крыху гэта пафасна гучыць, але асабіста для мяне гэта праўда, што чалавек шукае такую сапраўдную любоў, дасканалую любоў, которая з'яўляецца Бог. Але і Бог шукае сэрца чалавека. І таму, напрыклад, мне здаецца, што Бог сам прывозіць чалавека ў тую кангрэгацыю, для которой яго стварыў і задумаў. І сясцёр я пазнала так больш канкрэтна, хаця чула пра іх таксама яшчэ раней, бо думкі пра манаскае жыццё былі яшчэ ў такім юнацкім узросце. Вось. І першая інфармацыю пра сясцёр, дарэчы, гэта былі сёстры-місіянеркі, толькі тады яшчэ я не звярнула на гэта ўвагу так занадта, што ёсць такія сёстры, што вось яны ў Беларусі ёсць. А ўжо пазней, пасля таго, як скончыла вучобу і патрэбна было прыняць такое важнае рашэнне ў жыцці, я з гэтай інтэнцыяй пайшла ў пілігрымку і там сустрэла сясцёр нашых, пазнаёмілася. І вось цяпер я місіянерка. Так все хутка, так проста. І не было сумневаў, можа там да дамініканак, напрыклад. Вось адразу адчувалася, што гэта дарога тут, у менавіта сясцёр. Ад моманту, калі я зразумела голас паклікання, да моманту прыняцця рашэння прайшло немала гадоў. І таму гэта быў час таксама, калі можна было так падумаць, разважыць. Я мела кантакты з іншымі сёстрамі з іншых кангрэгацый, і гэта вельмі мілы ўспамін, таму што я вельмі дзякую сёстрам за тое, што убачыла і чаму навучылася ад іх. Вось. Але заўсёды сэрца адчувала, што гэта не маё месца. А калі прыехала да місіянерак, то амаль у першы дзень зразумела, што я дома. Сястра, якія самыя такія моцныя рысы сясцёр місіянерак? Вось калі б трэба было падабраць, так, не ведаю, топ-3 самыя такія цікавыя і тое, што адрознівае ад усіх іншых. Гэта што было б? Тое, як я ўжо гаварыла, гэта служэнне адзінству, імкненне да гэтага адзінства ўнутранага і да адзінства з іншымі людзьмі, нягледзячы на веравызнанне, на светапогляд чалавека. Таксама імкненне падтрымаць католікаў у веры, неяк так дапамагчы узрастаць у гэтай сваёй каталіцкай веры. І нясенне гэтай добрай навіны там, дзе Бог кліча, на тое служэнне, якое ён дае сёння на гэты момант. Сестра, вось мы, калі вы распавядалі, што дзеці, напрыклад, прыходзяць з розных веравызнанняў, сёстры ніякім чынам не ўплываюць на тое, якой веры, так, наадварот, дапамагаюць ім падрыхтавацца ў той веру, якой ён быў хрышчаны. Ці былі такія выпадкі, калі чалавек праз паслугу сясцёр альбо просто так адкрываў для сябе менавіта каталіцкую веру і сам хацеў, і як сёстры на гэта рэагавалі, ці давалі згоду на тое, каб чалавек перайшоў у веру? Сестра, гэта справа сумлення чалавека, і калі гэта чалавек паўналетні, то ён вырашае сам. Канешне, такія сітуацыі былі, і калі чалавек свядома рабіў гэты выбар і хацеў неяк больш пазнаць каталіцкі касцёл, то, канешне, такія практыкі былі, і сёстры дапамагалі чалавеку знайсці свой шлях у каталіцкім касцёле. А калі гэта дзіця? Калі гэта дзіця, канешне, тут патрэбная згода бацькоў. І тут, канешне, ёсць такія сітуацыі, калі дзеці прыходзяць на катэхезу праваслаўная, напрыклад, сяброўка прывяла сваю сяброўку. Канешне, абавязкова пытаемся, ці бацькі не супраць. І дзіця ходзіць пакуль проста, напрыклад, на катэхезу, і пазней, калі вырасце, то вырашае, ці хоча яно
застацца праваслаўным, напрыклад, альбо прыняць каталіцкую веру. А ці ёсць якія-небудзь асаблівыя рысы вось менавіта ў катэхізацыі, так? Вось якісьці стыль такі ваш, ці штосьці такое існуе? Сестра, нават на гэтае пытанне не ведаю, як адказаць, але мне здаецца, што колькі ёсць катэхізатараў, столькі ёсць і стыляў. Таму, напэўна, не. Няма такіх фішачак сваіх. Цяжка мне адказаць на гэтае пытанне. Сестра, а яшчэ вось калі вернемся да таго, калі вы сказалі, што гісторыя кангрэгацыі пасля рэвалюцыі пайшла іншым крокам. Якім крокам? Куды яна пайшла? Як пачала развівацца кангрэгацыя вось менавіта пасля гэтага моманту? Менавіта было так, што сёстры былі змушаныя выехаць і закрыць гэтыя дамы, которые ўжо так актыўна працавалі. У Петербургу была гімназія жаночая і пераехалі ў Польшчу. Ну, паколькі тут яшчэ вось гэтая тэрыторыя западнай Беларусі, то таксама служылі тут. Ну і гэта была праца пераважна такая парафіяльнае служэнне, да, альбо дапамога бедным. Вось. Такога кшталту, напрыклад, заданні альбо служэнне як утрыманне школ, канешне, уже гаворка не ішла некаторы час. Хаця цяпер у Польшчы у нашай ёсць і школа, і падставовая школа, і гімназія. Я, прабачце, так пераскачу крыху, вось у мяне такія яшчэ пытанні ў галаве нарадзілася ад таго моманту. Вось вы сказалі, што маеце служэнне бедным. А ці, напрыклад, да гэтага служэння ёсць сёстры, якія канкрэтна вось адчуваюць сваё служэнне, што хочуць служыць такім людзям. Ну, напрыклад, вось ёсць чалавек, які не можа перабароць вось, напрыклад, запах альбо такую дапамогу. Ці гэта абавязкова будзе як бы часткай служэння сястры місіянеркі, ці ўсё ж такі можна будзе з гэтага як-небудзь саскочыць, калі чалавек проста не адчувае сваё пакліканне ў гэтым. Калі пачынаецца фармацыя сястры, то звычайна малады чалавек, маладая дзяўчына, яна сутыкаецца з рознымі відамі служэння. Ну, таксама, каб зразумела, ну, што яе чакае ў будучым, каб яна зразумела, што у яе атрымліваецца, што не атрымліваецца. І, канешне, пытанне вольнага выбару чалавеку застаецца, калі чалавек не мае нейкіх такіх схільнасцяў, то ніхто змушаць яго не будзе да гэтага. І гэта вельмі на справы свабоды, так? Але ўсё ж такі яго да гэтага падрыхтоўваюць. Да гэтага чалавека падрыхтоўваюць, ну і наколькі ёсць такая патрэба, прапаноўваецца чалавеку і некае такое сумеснае рашэнне прымаецца. Сестра, ці ёсць абмежаванні па ўзросту пры ўступленні ў кангрэгацыю місіянерак? Цяпер, сестра, з гэтымі пакліканнямі ёсць так, што людзі прымаюць такія сур'ёзныя рашэнні ў жыцці, як уступіць у кангрэгацыю альбо стварыць сям'ю у больш сталым узросце. Ёсць абмежаванні пэўнае да 30 гадоў, прынамсі, але ёсць выключэнні. Выключэнні таксама ёсць. Гэта проста справа індывідуальна. Так, гэта індывідуальная справа, вырашаецца яна на размове з генеральнай настаяцельніцай. А як функцыянуець увогуле кангрэгацыя, так у такім сэнсе вось супольнасць, так? Гэта такая стандартная, ёсць настаяцельніца і ёсць сёстры, так? Гэта нічога без змен у вас тут няма ніякіх падводных камянёў. Як часта ёсць такая магчымасць сустрэцца разам? Вось, і ці ёсць такая патрэба сустракацца з усёй Беларусі, з'язджацца, і ці такое бывае? Патрэба, канешне, ёсць, і патрэба ёсць заўсёды, але здараецца гэта вельмі рэдка. Часцей за ўсё сустракаемся падчас рэкалекцыі, але гэта час, калі пераважна трэба маўчаць, бо ігнацыянскія рэкалекцыі адбываюцца ў цішы, але, канешне, размаўляем на пачатку, канцы. І часам ёсць такія сустрэчы для сясцёр з Беларусі, калі мы збіраемся на некалькі дзён разам. Канешне, у Барановічах. Так, магчымасці. Сестра, а дзень? Як выглядае дзень місіянеркі? Дзень місіянеркі залежыць ад таго, у якой супольнасці мы служым. Звычайна пачынаецца ён з ранішніх малітваў. Гэта прыкладны час, калі мы молімся разам. Пасля сёстры ўдзельнічаюць у эўхарыстыі альбо ідуць на нейкія свае абавязкі ў катэхезу ці на нейкае іншае служэнне. Вось. І ўвесь дзень ён так перамешаны малітвай, супольнымі нейкімі пасілкамі, час на адпачынку, час на адпачынак, і вечарам таксама камплеты заканчваем наш дзень. Рыхтуемся да наступнага дня. Сестра, я думаю, што тут вельмі цікавае будзе пытанне таксама нашых радыёслухачоў. Я, напрыклад, вельмі часта атрымліваю такое пытанне, як сёстры адпачываюць. Вось даслоўна учора яго атрымала. Так вось, як адпачываюць сёстры?
Ну, ёсць такія часам вольныя дні, калі мы, напрыклад, не прыходзім, да, на свае абавязкі, няма катэхезы. І тады, канешне, хочацца сабрацца разам у супольнасці і альбо заняцца нейкімі сваімі асабістымі справамі. Калі дазваляе надвор'е, то нават кудысьці выязджаем, каб пабыць на прыродзе, трошкі адпачыць. Альбо адведваем нашых сясцёр, которые непадалёку. Это таксама такая добрая рэкрэацыя. Вось. Па-рознаму гэта здараецца. У кіно ходзіце? Шчыра кажучы, не памятаю, калі апошні раз была. Але калі ёсць добры фільм і ёсць магчымасць пайсці, то чаму не? Не забаронена? Не. Сестра, а яшчэ такое пытанне, вось, якое бы датычылася менавіта супольнасці, так? На вашу думку, што мацняе супольнасць? Што дае такі карані, якія даюць магчымасць проста добра развівацца і сапраўды быць прыкладам для іншых? Дзякуй, сестра, за пытанне. Пытанне вельмі важнае, таму што супольнасць гэта нашая сям'я. І таксама, як і ў сям'і бываюць розныя дні і розныя сітуацыі, мне здаецца, што важна, калі мы, нягледзячы на то, якія мы розныя, і што часам мы не разумеем адна адну і, можам нават пакрыўдзіць гэтым адна адну, усё ж такі тое, што мы хочам імкнуцца да дыялогу, размаўляць і быць адкрытымі адна на адну. І гэта дапамагае будаваць гэтую еднасць. Ну і, канешне, самае першае, напэўна, пра што трэба было згадаць, гэта асабістая сувязь з Богам. Вось, калі ёсць гэты кантакт з Богам свой жывы, то можна імкнуцца да кантакту з іншым чалавекам. Сестра, наконец бы хотела попросить вас, вось, напэўна, такіх два пытанні. Як больш глыбока можна пазнаць менавіта сясцёр-місіянерак, якім чынам, так, вось, канкрэтна, дзе гэта можна рэалізаваць і як пераадолець гэты страх пазнання? Вось, то бок, што паспрабаваць, прыйсці, паразмаўляць, чалавек адчувае пакліканне, але баіцца. І вось як з гэтым страхам можна яму дапамагчы? Я думаю, што ёсць такі сайт, наш сайт, ён называецца «Сестры МСФ.ру». Можна будзе потым падаць нейкія ягоную назву, калі кагосьці гэта зацікавіць. Вось там можна знайсці пра нас інфармацыю, больш падрабязную, адрас і як з намі скантактавацца. Дарэчы, можна таксама звярнуцца з просьбай і напісаць нейкую сваю малітоўную просьбу, і мы, сёстры, будзем маліцца ў гэтай інтэнцыі. Вось. Як пераадолець страх? Напэўна, патрэбна прасіць аб такім даверы. І мне здаецца, што нашыя страхі, яны вынікаюць часта з таго, што мы чагосьці не ведаем. Канешне, калі ніколі не размаўляў з сёстрамі і не ведаеш, хто гэта такія, то, можа быць, і крыху страшна падысці і запытацца. Можа быць, усё ж такі варта зрабіць гэты першы крок. І страх можа адступіць. Ну, вось, я б, напэўна, так адказала. Вось такія парады ад сестры Ігнацыі. Карыстайцеся. Дзякуй, сестра, за размову. Было вельмі цікава. Я думаю, што ўсе зацікаўленыя будуць ведаць, куды звяртацца за пытаннямі. Дзякуй, што прысвецілі час і магчымасць пазнаць яшчэ адну такую прыгажосць беларускай зямлі ў кангрэгацыі сясцёр-місіянерак. Дзякуй, сестра, таксама вам. Пахвалёны Ісус Христос. На векі вечны. Амэн.